Яшчэ нядаўна перапіска была асноўным спосабам для перадачы навін, абмеркавання праблем ці віншавання са святам. Зараз папяровымі лістамі амаль ніхто не карыстаецца. Супрацоўнікі Гродзенскага абласнога гісторыка-археалагічнага музея вырашылі нагадаць жыхарам і гасцям абласнога цэнтра аб эпісталярнай культуры Беларусі. У авальнай зале новага замка адкрылася выстава «Забытае мастацтва ліставання». У экспазіцыі сабралі некалькі сотняў унікальных экспанатаў. Самым старажытным лістам амаль 500 гадоў. У тым ліку лісты, якія пісаліся калісьці па распараджэнню караля Стэфана Баторыя. Яны мелі сілу указаў. Таксама прадстаўлена перапіска 3 пакаленняў роду Пуслоўскіх, якія жылі на Гродзеншчыне і Брэшчыне. Сярод іх лісты Войцеха Пуслоўскага, піянера прамысловасці на нашых землях, стваральніка вялікага багацця роду, а таксама вялікага дабрачынцы. На яго сродкі былі пабудаваны і адрамантаваны больш за 60 цэркваў і касцёлаў. На выставе можна пабачыць самыя розныя экспанаты: лісты з сургучнымі пячаткамі, бланкі для ваеннапалонных часоў Першай сусветнай вайны, лісты трохкутнікі і кранальныя пасланні, напісаныя падчас Вялікай айчыннай вайны. Яны прадстаўлены ліставаннем уражэнца нашага горада, генерал-палкоўніка Мікалая Восіпавіча Паўлоўскага, а таксама і генерал-майора Віктара Рыгоравіча Жолудзева і старшага лейтэнанта Александра Касмадзім'янскага. Ён пайшоў на фронт, каб апомсціць за смерць сваёй сястры і пасмяротна быў дастоены звання Героя Савецкага Саюза. Лісты салдат да бацькоў, жонак, дзяцей, лісты з тылу на фронт. Яны проста ўражваюць і перадаюць пачуцці, думкі, надзеі і трывогі, якімі жылі людзі ў тыя страшныя часы. Дапаўняюць выставу пісьмовыя прылады, якія належалі вядомым гродзенцам. Віншавальныя паштоўкі, канверты, ручкі і чарніліцы. Асобныя комплексы прэзентуюць перапіску беларускіх пісьменнікаў Якуба Коласа, Міхася Васілька, Алексея Карпюка і іншых. Міхась Васілёк – гэта творчы псевданім Міхаіла Касцевіча. У 30-х гадоў у Заходняй Беларусі яго творчасць выдатна ведалі, і хаця друкаваць яго творы было забаронена, яны разыходзіліся ў рукапісах, а некаторыя з яго вершаў сталі песнямі. І ў нас прадстаўлены яго пісьмовы стол, рэчы, якім належалі, чарніцы, ручка, якой ён пісаў, і лісты яго да родных. Вось такія паштовыя карткі ён пасылаў сваім родным, які ўязджаў у Маскву на літаратурную дэкаду, альбо ідзе па Беларусі з творчымі выступленнямі. Змест лістоў, прадстаўленых на выставе, перадрукавалі ў спецыяльны альбом. І зараз прачытаць, што пісалі знакамітыя беларусы сваім сябрам і родным стагоддзя таму, можа кожны жадаючы.